На парадку дня чарговага пасяджэння брэсцкага абласнога выканаўчага камітэта на гэты раз было толькі одно пытанне – справаздача старшыні пінскага гарадскога выканаўчага камітэта аб выкананні даручэнняў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па комплексным сацыяльна-эканамічным развіцці горада. Такі план быў распрацаваны і зацверджаны ў мінулым годзе. Ён уключае ў сябе 15 раздзелаў, якія утрымліваюць 158 мерапрыемстваў, прадугледжаных да рэалізацыі ў 2018-2020 годах. Усяго на іх увасабленне ў жыццё было накіравана звыш 172 мільёнаў рублёў. На сёння Пінск уваходзіць у лік 11 буйных гарадоў Беларусі. Але са слоў старшыні брэсцкага абласнога выканаўчага камітэта Анатолія Ліса, многае запланаванага пакуль што выконваецца не зусім тымі тэмпамі, як гэта бачылася і павінна было быць. І на гэта ёсць шэраг прычын. Сегодня мы рассмотрим ситуацию, сложившуюся в экономике города Пинска, который в соответствии с решением правительства входит в число 11 регионов ускоренного социально-экономического развития. Снижены на 4% промышленное производство. Это основной сектор экономики города, формирующий 65% выручки от реализации. И эта ситуация, к сожалению, уже на протяжении последних лет наблюдается. Также упала доля города в экспорте товара области с 9% до 7,7%. По итогам прошлого года показатель рентабельности продаж один из самых низких в области – 3,7%. Таксама было адзначана, што існуюць іншыя прычыны таму, што хуткага і эфектыўнага старту ў развіцці эканомікі палескай сталіцы не атрымалася. Из 14 установленных показателей заданий не выполнено 9. На результатах негативно сказалась нестабильная работа предприятий республиканского сектора, формирующих порядка 80% объема промышленного производства города. У чым прычына на канкрэтных прыкладах разбіралі разам з прадстаўнікамі і кіраўнікамі Міністэрства прамысловасці, канцэрна Беллёгпрам і Міністэрства транспарта і камунікацый. Было адзначана, што кожнаму з канкрэтных прадпрыемстваў павінна дапамагаць профільнае ведомства, але так адбываецца не заўсёды. Таму адным з прынятых сёння рашэнняў стала правядзенне штоквартальных пасяджэнняў з адпаведным складам у фармаце вось такіх відэаканферэнцый. На іх будуць вырашацца розныя пытанні па рэалізацыі канкрэтных інвестпраектаў і плана эканамічнага развіцця Пінска ўвогуле. Юрый Печер, Тетяна Будгусім, З'яна Мішук, Александр Дзяченко, Тыгран Акапян, телерадыёкампанія «Брест».